Сучасны тэніс ужо даўно больш, чым проста спорт. Сёння гэта гульня імкліва набірае папулярнасць. Рост жадаючых паспрабаваць свае сілы ў тэнісе павялічваецца, азначаюць трэнеры Нацыянальнай акадэміі тэніса. Менавіта таму практычны навучальны семінар – магчымасць абмяняцца вопытам з перспектыўным падрастаючым пакаленнем. Мы привозим в каждую школу, каждую область какие-то новые технологии, новые тренировочные процессы всех ведущих специалистов не только Беларуси, но и Европы. Сами тренера у нас обучаются. Мы хотели бы донести эти идеи, эту психологию, это, можно так сказать, видение, свою философию до каждой из областей нашей страны. Лекция психологічных аспектаў падрыхтоўкі юных тэнісістаў, асаблівасцях харчавання і многае іншае. Праграма семінара змястоўная і насычаная, а прадуктыўныя гульні замацоўваюцца тэарэтычнымі заняткамі. Задача этого семинара – помочь спортсменам найти себя, найти свою игру, найти свой талант, раскрыть, помочь тренерам и родителям участвовать в становлении ребенка. Падчас семінара стартаваў другі этап традыцыйнага рэспубліканскага каманднага турніру «Золотая ракетка» сярод дзяцей ад 8 до 12 гадоў. Турнир проводится с целью популяризации тенниса как вида спорта, выявления лучших игроков или хороших перспективных спортсменов. Ну и вообще, чтобы люди знали, что такое теннис, да, и как это выглядит. Хлопцы і дзяўчынкі прадэманстравалі добрую фізічную падрыхтоўку і любоў да тэніса. Давід Шэйда займаецца гэтым відам спорту каля 5 гадоў, як і многія мараць аб высокай кар'еры. У свае дзеці тэнісіст мае ўласную тактыку гульні і ўпэўнены, яна абавязкова прывядзе да перамогі. Теннис – это вид спорта, где ты один. Тебе никто не поможет. Тебе нужно иметь хорошие мышцы, хорошую логику, потому что просто играть смысла нету. Равняюсь я на Роджера Федерера. Это один из лучших игроков мира. Ці зможа юны брастаўчанін дасягнуць узроўню свайго куміра, пакуль невядома. Але ў тым, што прыкладзе ўсе сілы, каб выйсці на дастойны ўзровень, сумнявацца не прыходзіцца. Таксама, як і астатнія ўдзельнікі гэтага семінара. Юлія Селюк, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».